А калісьці было нам 6 ці 17. Вось мы сядзелі на падваконні, глядзелі на вуліцу. Вераб'і і вароны біліся за скарынку, сэрца білася недзе між сёмым і восьмым. Як каменьчык, які ў тваім чаравіку муляецца, словы рваліся вонкі, калолі язык з пружынкамі. Мы, нягледзячы на, маўчалі. Спяваў пра восень назаўсёды любімы голас, аблокі падалі на зямлю і на плечы таполевым пухам белым. І было так дзіўна, казачна і нясмела у мяне, счараванай рыфмамі і баладамі. У цябе, у тваім карцінкавым яркім свеце, мы умоўнасць, бо кожны жыў на сваёй планеце дзесьці. І цяпер, калі нам 32, 36 ці 40, мы глядзім праз вакно на птушак, складаем казкі са шчаслівым фіналам і самі сабе не верым. Сонца піша спіралі Эшера па шпалерах. Быццам хлопчык з адной з далёкіх нябачных зорак поем чыстай вадой адзіную ў свеце ружу, ціха молячы свет і цемру, ну калі ласка, не жадаючы чуць трывожныя пазыўныя і глядзець у вачніцу ўзведзеных некім ружаў. Мы ізноў паўтараем тое, што гаварыў пра адказнасці сэрца дзядзька Экзюперы. Колькі б нам не было, мы дзеці, зусім дурныя, і маленькія лісы плачуць у нас унутры.